Нагадываем, шановне господарство, завтра спаўняецца 40 гадоў чарнобыльскай аварыі і, зразумела, з такой нагоды мы не маглі не запрасіць у студыю Сергея Бессараба, папулярызатара навукі, нашага вялікага сябра. Сергей, змена парадигмы Чарнобыля, так я разумею, гучыць тэма. Ты гэта чытаў па Сергею? Мне Сергей гэта распавёў некалькі хвілін таму. Уже завтра свет адзначыць 40 гадоў з дня аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Мы зноў пачуем мора жалобы. Але пасля свайго выступу на варшаўскай тэдаксе я разумею, што менш за ўсё Чарнобылю патрэбны нашыя слёзы. Зона адчужэння – гэта не музей для інстаграм-тураў. Гэта наша першая дыпспэйс-калонія на ўласнай планеце. Трэба не змагацца з ёй рыдлёўкаю. Не трэба па-заліхвацку хлусіць у вочы, як гэта робяць да 40-й гадавіны беларускія прапагандысты. Трэба адаптавацца праз інтэлектуальны капітал. Галоўная перашкода для ператварэння зоны ў будучыню – гэта постсавецкая бюрократыя, у якой няма ні кампетэнцыяў, ні тэхналагічнай пісьменнасці, невядома ж соцень мільярдаў даляраў. Каб выратаваць тэрыторыю, трэба ўжыць для яе палітычную мадэль нобеленоснага эканаміста Пола Ромера – горад-хартыю, стварыць беларускую праспэру. Зона вылучаецца ў асобны радыяцыйны афшор. Ніякага мыта на ўвоз біятэху ці лабараторнае абсталяванне, поўнае зняццё любых тэхналагічных мараторыяў. Толькі тады туды прыйдуць глобальныя грошы, бо для даследнікаў там схаваны святы грааль. Каласальны досвед і 40 гадоў уздзеяння на геном жывых відаў – гэта звышкаштоўны актыў для сусветнай геранталогіі, лячэння анкалогіі, пошука радыёпратэктараў. Сёння навука ўжо вывучае радыятрофныя грыбы з 4-го рэактара, напрыклад, кладаспорый. Дзякуючы высокаму ўзроўню меланіну яны літаральна сілкуюцца гама-выпраменьваннем, ператвараючы радыяцыю ў энергію роста. На гэтай базе фармацэўтыка распрацоўвае жывыя біяшчыты. Не свінцовыя, а біялагічныя панцыры са здольнасцю для самааднаўлення, якімі НАСА здолее абараніць ад касмічнага радыяцыйнага шторму экіпажы для палёту на Марс. Заходні свет ужо робіць менавіта так, ператвараючы пустэчы ў лабараторыі. Напрыклад, амерыканцы ў лабараторыі Савана-Рывер робяць медычны бізнес са старых і брудных аб'ектаў свайго манхэттэнскага праекта, назіраючы пры гэтым за біялогіяй. Беларусам таксама патрэбна капіталізаваць свой палескі радыёэкалагічны праект. Паглядзіце на Японію. Урад змяніў стратэгію ачышчэння Фукусімы на схему інавацыйнага ўзбярэжжа. Фукусіма – гэта цяпер рэгулятарная пясочніца, тэст-пляцоўка для роботаў і цяжкіх вайсковых і грузавых беспілотнікаў, бо законы забараняюць ім лятаць над звычайнымі гарадамі, а тут людзей няма. Больш за тое, цяпер і Фукусіма, і Наміё, непадалёку ад яе, ператвораны ў найбуйнейшыя заводы зялёнага вадароду. Прыклад Фукусімы можа паслужыць выдатным навукова-тэхнічным арыенцірам для Палесся. У Еўропы цяпер найвастрэйшы крызіс так званага сіндрому німбі. Пабудаваць гігаватны ветрапарк немагчыма. Суды, скаргі на цень і мёртвых птушак, касмічная цана зямлі. У зоне адчужэння абсалютная цішыня і 2500 квадратных кіламетраў раўніны. Без выбарнікаў і прыватнай уласнасці. Гэта рай для тэхналагічных карпарацыяў. Пры гэтым далей ад глебы трэба прыбраць звычайныя плугі і рыдлёўкі. Мы не сярэднявечныя сяляне, каб перадакладваць радыеактыўны бруд рукамі. Развязанні ў інжынерыі 21-го стагоддзя ўжо існуюць. Замест таго, каб глытаць пыл, пераворваючы радыеактыўную глебу, карэйскі інстытут ядравай энергіі паспяхова прадэманстраваў тэхналогію электракінетычнай рэмедыяцыі грунтоў і глебаў. У землю ўганяюцца адмысловыя электроды. Падаецца слабы ток, і за кошт электраосмасу зараджаныя іёны цяжкіх металаў і цэзію самі паўзуць скрозь вільгаць проста да катодаў. Ачышчэнне ідзе ціха. Пакуль гэта робіцца, а справа гэта не хуткая, сельская гаспадарка ў перыметры мусіць быць цалкам закрытаю. Толькі ізаляваныя вертыкальныя фермы. Аэрапоніка цалкам выключае кантакт каранёў з радыеактыўным суглінкам. Мы гарантуем харчовую бяспеку і тут жа тэстуем новыя сарты. Эмоцыі ніяк не дапамагаюць у навуцы. Чарнобыль забраў шмат чаго. Але ўзамен беларуская нацыя мімаволі ператварылася ў нацыю экспертаў у выжыванні ва ўмовах бесперапыннага ўздзеяння ізатопаў.
Зона можа зрабіцца прэміяльнай міжнароднай інфраструктурою, глобальным цэнтрам даследаванняў і радыёбіялогіі. Гісторыю не выкрэсліць. І яе наступствы не трэба хаваць пад плугам ці слоем хлуслівай прапаганды. З іх трэба рабіць канкурэнтную перавагу на базе ведаў. Гэта магчыма. Дзякуй, Сергей. Дзякуй. Гэта вельмі цікава, але вельмі амбітна. Выкарыстоўваць тыя землі, забруджаныя землі, так. Чаму Вельмі не? амбітнасць, трэба шмат часу і шмат грошай, шановныя інвестары. Дзякуй вялікі, Сергей Бесараб. Сапраўдны навуковец распавёў, як трэба ўсё гэта пераўтвараць, манетызаваць усё тое, што перажылі беларусы. Дарэчы, ёсць яшчэ адзін